галасуюць па прынцыпе хто заўгодна, але не Лукашенко. Іх можна зразумець, но для іх у нас таксама ёсць свая прапанова, сваё пасланне, бо кожная новая фігура, якая з'явілася і пазіцыя якой была невядомая яшчэ там тыдзень ці два таму, з'яўляецца такім катом у мяху. Што будзе рабіць гэты чалавек, калі атрымае ўладу? Невядома. Ось падобная сітуацыя была ў 94 годзе, хто заўгодна абы Нікевіч, атрымалі Лукашенко. На Белсаце выбары пра контрапраграма, у якой мы знаёмім вас з тымі, хто удзельнічае у гэтай прэзідэнцкай выбарчай кампаніі. Сёння госць студыі Юрый Губарэвіч. Ну, а працуем у студыі мы, Віталь Цыганкоў і Святлана Калінкіна. Вітаю вас. Дзень добры. Юрый, вы лідар руху «За свабоду», які ў рамках правацэнтрысцкай кааліцыі прымаў удзел у працэдуры праймерыз. На мэце стаяла выбраць адзінага кандыдата ад правацэнтрысцкай кааліцыі на гэтыя прэзідэнцкія выбары. Працэдура, скажем так, закончылася не вельмі ўдала, тым не менш вы рэгіструецеся ў якасці ініцыятыўнай групы, в якасці прэтэндэнта ў прэзідэнты. Для чаго? Ну, де-факто для нас класычны ўдзел у выбарчай кампаніі закончыўся з абвяшчэннем такого факта, што не абраны адзіны кандыдат і таксама нашай пазіцыі, што правядзенне выбараў падчас эпідэміі каранавіруса гэта не то, што немагчыма, это небяспечна для здароўя тых жа самых зборшчыкаў подпісаў і грамадзян, які вось на гэтым першым этапе будуць ставіць свае подпісы ў падтрымку кандыдатаў. І тое, што мы агучылі ўжо 3 тыдні таму, там амаль месяц, пачатак траўня, оно пацвярджаецца і сённяшняй сітуацыі, бо глядзіце, колькасць выпадкаў захворвання она не змяншаецца. То, што мы маем паводле афіцыйнай статыстыцы, падобна на нейкае плато, но ці ёсць там пік, калі ён будзе, нават улады не могуць прагназаваць. Кожныя 3 хвіліны 2 чалавекі атрымліваюць заражэнне. Гэта ўсё працягваецца. Калі нехта з кандыдатаў зараз накіроўвае сваіх зборшчыкаў хадзіць па кватэрах, ён робіць з іх фактычна хадзячую біялагічную зброю. Бо цягам першага тыдня зборшчык подпісаў сам рызыкуе атрымаць захворванне, пасля ён проста робіцца распаўсюднікам. Ну, для нас гэта злачынна падыходзіць да ўдзелу выбараў у класычным фармаце, таму мы патрабуем іх перанос. Слухайте, ну кандыдаты, патэнцыйныя кандыдаты прыдумваюць самыя розныя схемы. Некаторыя там дастаўляюць як дастаўка ежы, будуць дастаўляць сваіх зборшчыкаў. Карацей, каб мінімізаваць менавіта кантакты з насельніцтвам, можна прыдумаць розныя схемы. Няўжо сапраўды вот каранавірус гэта тая прычына, скажем так, тая адмазка, якую вы лічыце, што все, ну скажем, успрынуць як сур'ёзную? Ну, я разумею, калі Александр Лукашенко накіроўвае сваю армію, там 10 тысяч зборшчыкаў хадзіць па кватэрах, ён уже давно паказаў, што яго не хвалюе ні здароўе, ні жыцці вераных яму грамадзянаў, бо правядзенне суботніка альбо парада, это ізноў-такі дэманстрацыя нейкай там бравады, што вось я магу все што заўгодна, у тым ліку рызыкаваць вашым здароўем. Но калі гэта робяць незалежныя кандыдаты, ну тут нагода задумацца, бо ізноў-такі ад таго, колькі у іх зборшчыкаў пойдзе па кватэрах, ці яны там скарыстаюць нейкія схемы. Ад гэтага абсалютна не залежыць, хто патрапіць у выніковы спіс у выбарчы бюлетэнь. Рашэнне будзе прымацца выключна адміністрацыйным чынам, па загадзя зацверджанаму спісу найбольш зручных прэтэндэнтаў будзе дано дабро. Па ўсіх астатніх, ну, яны застануцца з нічым, ну, а іх каманды застануцца носьбітамі хваробы з вялікай верагоднасцю. Давайте каранавірус пакуль пакінем. Пачатак праймерыз выбарчай кампаніі для апазіцыі, для правацэнтрысцкай кааліцыі, якую вы прадстаўляеце. Ён апынуўся такім, як вы чакалі? Ці вы чакалі, ну, нечага іншага? Конечно, былі разлікі на іншае. Былі разлікі на то, што будзе рэальнае шырокае аб'яднанне. І першы удар такі знутры, які мы атрымалі, гэта сыход часткі кандыдатаў пасля шэрагу галасавання ў рэгіёнах Беларусі. На мою думку, это нематываваны сыход, можна было б застацца і працаваць разам далей. Мы адчувалі, канешне, уплывы з боку уладаў і не толькі падчас рэгіянальных сустрэчаў, калі прыходзілі ідэолагі, но і падчас інтэрнэт-галасавання. Но ізноў тут мы маглі бы дамовіцца, што не звяртаем увагу на спробы ўплыву, бо 5 прэтэндэнтаў, якія падалі заявку, заявілі, што гатовыя падтрымаць любога, хто па выніках не быў абраны. Ну, на жаль, гэта дамоўленасць не была вытрымана, як шмат што
не бывае вытрыманым і даведзеным да лагічнага канца беларускай апазіцыі. Ну, але пасля гэтага цікавасць неяк страцілася да кампаній праймерыс, і інтэрнэт-галасаванне, на якое каронавірус ну ніяк не мог паўплываць, па-мойму, гэта засведчыла. А вы як лічыце? Інтэрнэт-галасаванне сабрала больш за 4000 галасоў. Канешне, там адсочвались і пэўныя вкіды. Ну, не будзем зараз пра гэта казаць, але велізарная колькасць людзей пакінула свае кантакты, і гэта была складаная Ну, працэдура. 4000 гэта тое, на што вы разлічвалі, ці вы разлічвалі на 40, на 400? А все залежыць ад тэхналогій. Калі б мы далі магчымасць проста паставіць лайк, то это магло быць і 500 000 і 1,5 мільёна. Праходзіш міма, ставіш лайк, праз 2 хвіліны забываеш, на якой пляцоўцы ты быў, каго ты падтрымаў. Таму наша была задача, каб выбар быў зроблены свядома. Чалавек заходзіць, пакідае свой нумар тэлефона, это ўжо як такая гарантыя ад фальсіфікацыі пэўная, і пасля пакідае свае кантакты в анкету. Не кожны на сёння гатовы это зрабіць, і мы разумеем, што 4000 это Но вы не дастаткова добры прызнаеце, вынік. што вось 4000, 5, ну няхай 7000, гэта ёсць той патэнцыял, які сёння мае правацэнтрысцкая кааліцыя. Ну, патэнцыял ввогуле пратэсны, ён значна большы. Тут не будзем казаць, што гэта менавіта належыць 4000 правацэнтрысцкай кааліцыі, а там 10 000 камусьці іншаму. Як правіла, гэта адны і тыя ж людзі, якія проста шукаюць нейкага выйсця са склаўшайся сітуацыі, спадзяюцца на нейкі цуд. Нават тыя рэйтынгі, ось, забегаючы, можа быць, наперад, якія публікуюцца на сёння, альбо праводзяцца пытанні на розных інтэрнэт-пляцоўках, ну, як іх успрымаць? Калі, напрыклад, яшчэ год таму найбольш папулярны пратэсны палітык быў Мікола Статкевіч. Зараз ён знік з радараў. Перад праймерыс Павел Северынец, што ўсё спадзяванне дэмакратычнай грамадскасці сыходзіць з праймерыс, губляе всялякую цікаўнасць да сваёй асобы. З'яўляецца Ціхановскі, пасля Ціхановскага, калі яго садзяць, з'яўляецца Цыпкала. Цыпкала яшчэ не паспеў набраць абароты, з'яўляецца А пытанні Бабарыка. праводзяцца па тых, хто зарэгістраваў Хто свае ёсць там. ініцыятыўныя групы, таму не дзіўна, што там няма Северынца ці Статкевіча. Але вось гэта дынаміка гэтых рэйтынгаў вельмі зменлівая. І калі заўтра з'явіцца нейкая іншая новая фігура, з якой будуць звязаныя спадзяванні на перамены ў Беларусі, яна набярэ ізноў гэтыя адсоткі, забярэ іх у Бабарыкі, Цыпкалы і ва ўсіх астатніх. Бо адзінае, што можна канстатаваць, што велізарная колькасць людзей у Беларусі хацела перамену. І галасуюць па прынцыпе хто заўгодна, але не Лукашенко. Іх можна зразумець, но для іх у нас таксама ёсць свая прапанова, сваё пасланне, бо кожная новая фігура, якая з'явілася і пазіцыя якой была невядома яшчэ там тыдзень ці два таму, з'яўляецца такім катом у мяху. Што будзе рабіць гэты чалавек, калі атрымае ўладу? Невядома. Ось падобная сітуацыя была ў 94 годзе, хто заўгодна абы Нікевіч, атрымалі Лукашенко. От адрозненне палітыкаў, якія ўжо не першы год працуюць і маюць структуры, тым, што ёсць пэўныя праграмы, ёсць пазіцыі, ёсць дэкларацыі па каштоўнасці. Рана ці позна нармальная палітыка ў Беларусі вернецца, ну зараз маем ось такі цікавы перыяд. Асабіста вам не крыўдна, вы шмат гадоў, ну, па-мойму, вы малады чалавек, ўсё свядомае жыццё займаецеся палітыкай, а раптам з'яўляецца, ну, умоўны такі Ціхановскі, які вось выстраліў і збірае аўдыторыю, збірае цікавасць СМІ, а вы працавалі шмат гадоў і акрамя крытыкі мала што чулі. Не крыўдна? Ну, конечно, даводзіцца несці адказнасць за ўсё то, што не зрабіла апазіцыя за 25 гадоў, бо былі чаканні, што ўсё зменіцца ў адзін дзень. І так, нас кідалі ў турмы, садзілі на суткі, нашых актывістаў выкідвалі з працы, студэнтаў звальнялі, мы праз усё гэта прайшлі. Але мы тут захоўваем свае перакананні, захоўваем свае пасланні да грамадства. І то, што зараз нехта з'яўляецца, не факт, што праз 2 месяцы ён не знікне так же сама, як з'явіўся. Праз гэта Беларусь таксама вельмі часта праходзіла. Просто мне здаецца, можна было вярнуцца да майго першага пытання. Мне падаецца, што вы не зусім на яго адказалі. Все-таки вы пачалі говорить пра коронакрызіс, але чаму вы зарэгістравалі гэту ініцыятыўную групу і ідзеце на выбары, з якім тады пасланнем, калі вы фактычна заявілі адкрыта, што подпісы не будете збіраць і выбараў няма, але тады для чаго ініцыятыўная група? Наша пасланне, што перамены так патрэбныя ў Беларусі, трэба мяняць рэжым, але праводзіць выбары падчас каранавіруса это злачынства.
Таму выбары павінны быць перанесены на больш позні тэрмін. Гэта стварае дадатковыя магчымасці, бо Лукашенко пасля 6 лістапада губляе свае паўнамоцтвы. Па канстытуцыі ён ужо не будзе прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь. Я скажу, наколькі гэта рэальна, я дам адказ. Але пытанне, чаму менавіта ініцыятыўныя групы і чаму зарэгістраваліся. Бо гэта легальная магчымасць даносіць сваё пасланне не праз экран манітора, не праз інтэрнэт, а в камунікацыі на вуліцах, у бяспечнай форме, пікетах, бо мы не накіроўваем сваіх зборшчыкаў па кватэрах, мы робім пікеты з гукаўзмацненнем, з плакатамі, стэндамі, са зборам подпісаў пад петыцыямі электроннымі. Гэта іншае. Чаму важна менавіта зараз? Бо прыклад з тым жа Ціханаўскім засведчыў, што у ўладаў ёсць інструменты падавіць любы пратэст. Калі 3 тыдні таму яго кінулі за краты і некалькі дзесяткаў актывістаў выйшла ў падтрымку, іх таксама кінулі за краты. 150 чалавек патрапіла пад рэпрэсіі, все. 2 тыдні поўная цішыня. І зараз гэтыя чэргі, якія збіраюцца да пікетаў на вуліцы, это дэманстрацыя людзей, што яны гатовыя выйсці і падтрымаць, но яны якраз такі выкарыстоўваюць легальныя, законныя і бяспечныя пляцоўкі. Ну, наколькі я, калі не памыляюся, да вашых пікетаў чэргаў нешта я не заўважыў в тых інфармацыйных паведамленнях, якія дае ваша каманда. Ну, там адзіночныя людзі, можа, падыходзяць. Наша задача не рабіць масавае скапленне, бо ізноў, калі мы гаворым пра небяспеку каранавіруса, мы мусім быць тут паслядоўнымі. Але тым не менш гэтыя пікеты праводзяцца і па ўсёй Беларусі у нас запланаваныя і робяцца паездкі. Таму будзем працягваць гэтую працу, ведаючы, што праз 3 тыдні пераважная большасць кандыдатаў згубіць такую магчымасць. Ось ужо будуць прынятыя рашэнні па рэгістрацыі, это пачатак ліпеня, і хто застанецца на поле, не факт, што з тых, хто патрапіць у выбарчы бюлетэнь, хтосьці з іх ввогуле выкажа жаданне рабіць масавыя акцыі. Бо кампанія будзе развівацца, людзі будуць агітаваць, прадстаўляць свае, ну, скажем, праграмы ці свае погляды, а вы будзеце настойваць на гэты месседж пра то, што зараз выбары праводзіць нельга. Проста я пра тое, што ці будзеце вы пачуты, калі ўжо все ў вір гэтай кампаніі ўцягнуліся, і голас тых людзей, які кажуць, што зараз праводзіць кампанію не трэба, ну, мне здаецца, не вельмі будзе пачуты. Ну, і зноў, то, што хтосьці вцягнуты ў кампанію, не азначае, што ён в этой кампаніі рэалізуе самастойны сцэнар. Бо рашэнне па рэгістрацыі гэта выключна адміністрацыйная працэдура, якая цалкам в руках Ермошына і Лукашенка. Зацверджаны спіс, ён патрапляе ў бюлетэнь. Да, вось гэты перыяд можна пабузіць, можна памарыць пра тое, які будзе нехта добры кандыдат ці добры прэзідэнт, но это все закончыцца першых числах ліпеня. Вы вопытны ўдзельнік выбарчых кампаній, расклад вы ведаеце, прозвішчы ўсіх, хто ўдзельнічае, ведаеце. Ваш прагноз, колькі чалавек будзе, хто гэта будзе, з якой логікі ўлада будзе прымаць рашэнне, каго рэгістраваць, каго не рэгістраваць? Я перакананы, што это будуць кандыдатуры найбольш бяспечныя для Александра Лукашэнкі, тыя, хто апошні месяц перад днём галасавання, і зноў это легальная магчымасць працаваць з людзьмі, не будзе заклікаць да выхада на вуліцы, не будзе заклікаць на плошчу. Ну вось самы небяспечны ўжо Олег Гайдукевіч, лідар ліберальна-дэмакратычнай партыі, ўжо зняўся. І розныя ёсць версіі, але пераважная большасць аналітыкаў лічаць, што яму параілі зняцца з выбараў і не блытацца пад нагамі каманды Лукашэнкі. Але ён небяспечны. Самы бяспечны для Лукашэнкі. Можна па-рознаму ацэньваць, чаму зняўся Олег Гайдукевіч, альбо не дамовіўся на тыя прэферэнцыі, на якія ён разлічваў у часе кампаніі, альбо проста зразумеў, што кампанія далей можа развівацца па брутальным сцэнары. Калі праводзяць аналогіі, то тут відавочна напрошваецца 2010 год, калі ўжо ягоны бацька таксама адчуўшы, што будуць біць, заварушка. Да, будуць хапаць, будуць біць, будуць сажаць. Ён заявіў, што ў гэтым цырку не ўдзельнічае, ну, тым самым запабег там рэпрэсій з боку прэзідэнта Лукашэнкі. 14 застаецца. Я думаю, што ў гэтым спісе дастаткова тых, хто можа патрапіць у выбарчы бюлетэнь з 3-4 прозвішчамі.
Гэтая кампанія в пэўным сэнсе унікальная яшчэ тым, што упершыню за шмат апошніх прэзідэнцкіх выбараў няма моцнага кандыдата з такой праеўрапейскай і нацыянальна арыентаванай пазіцыяй. В 2006 годзе это был ваш папярэднік на пасадзе лідара руху свабоды Александр Міленкевіч. В 2010 годзе шмат такіх было. Нават в 2015 годзе Тацяна Караткевіч, кандыдат, в пэўным сэнсе якраз акумулявала гэты электарат, які бачыць Беларусь праеўрапейскай і нацыянальна арыентаванай краінай. Вот то, што гэтага няма, это вы ўспрымаеце як вот паразу дэмакратычных, паразу праеўрапейскіх сілаў? Ці лічыце, што выбары это не та рэч, на якую вось такі кандыдат павінен быць? Можна адказаць адной фразай, што на гэтых выбарах Еўропа зрабіла ставку на Александра Лукашэнку, і я лічу, што это і найвялікшая памылка. Казаць пра нейкія дэталі можна, но хутчэй за ўсё будзем казаць пра гэта пасля выбараў. Ці правильно я разумею, што азначаюць вашыя словы, што вы у еўрапейскіх партнёраў не знайшлі разумення, калі І падтрымкі. і падтрымкі, калі планавалі удзел у выбарчай кампаніі? Пытанне тут не ў пошуку разумення і ў падтрымцы, пытанне, напэўна, ацэнкі бягучай сітуацыі і бліжэйшых перспектываў. Я про што я і заявіў, што это была памылковая стаўка на змены, якія чакаюцца ад Александра Лукашэнкі, што ён стане больш дэмакратычным, што яго пазіцыя па Расіі будзе паслядоўнай і яна прадыктавана нейкім уже светапоглядамі, перакананнямі. Все гэта не так. Это добры пыл в очі, які пускаўся заходнім партнёрам апошнія гады. Ну, можа быць, пэўную ролю тут таксама сыграла на руку Александра Лукашэнкі сітуацыя з эпідэміяй, каранавірусам, калі да Беларусі проста не стала ніякіх справаў. Але сітуацыя і ў гэтым сэнсе сітуацыя 2010 года можа паўтарыцца, калі таксама былі завышаныя чаканні еўрапейскага боку, былі перамовы, мы тут бачылі візіцёраў, былі абяцанні дэмакратычных выбараў, і потым такі брутальны фінал і першыя буйныя масавыя палітычныя справы пасля сталінскіх часоў. Ну, адрозненне ад сітуацыі 2010 году, што была спроба ўсё ж такі гандлявацца і дамаўляцца, зараз, напэўна, дамінуе больш расчараванне, адсутнасць увагі. То есть нешта ёсць, но задавальняе ў такім выглядзе, як ёсць. А калі сітуацыя будзе пагаршацца, калі пачнуцца масавыя рэпрэсіі, затрыманне, збіццё і крымінальныя справы, я думаю, што рэакцыя Вы ж самі еўрапейскага сказалі, звязу што будзе. Гайдукевіч прачувае, што будуць біць, таму збег з выбарчай кампаніі. Вось вашы прачуванні. Все пройдзе спакойна? Напэўна, залежыць, ці здадуць нервы, ці не здадуць нервы у асноўнага этого гульца і наколькі ён будзе сур'ёзна ўспрымаць існуючую пагрозу. Рана ацэньваць. Зараз мы знаходзімся ў перыядзе збору подпісаў. Аналогію я прыводзіў. Да збору подпісаў брутальныя затрыманні, пасадкі, пратэст быў задушаны ў самым пачатку. Легальныя пляцоўкі, магчымасць прыйсці на пікет, пастаяць 3 гадзіны ў чарзе, паказаць, што так, я не пабаяўся, і вось мой сусед, і я з табой салідарны, гэта іншае. Калі закончыцца гэтай легальныя пляцоўкі, будзем глядзець, як развіваецца сітуацыя. Калі схільнасць і здольнасць людзей выходзіць масава і пратэставаць захаваецца, напэўна, это будзе вельмі негатыўны сцэнар для Александра Лукашэнкі, на які ён будзе вымушаны рэагаваць. Але вы подпісы не збіраеце, адпаведна, ваша ініцыятыўная група зарэгістравана не будзе. Што думаеце рабіць далей? Назіраць, як будуць развівацца падзеі падчас выбараў, хто застанецца, якімі будуць дэбаты, ці таксама ёсць нейкі план? Наш план – гэта перанос выбараў. Вяртаюсь да гэтай тэзы і кажу, чаму Як гэта гэтага рэалістычна. дабіцца? Скажыце тады Гэта механізм. можна дабіцца пры падтрымке грамадзян Беларусі. Што, якой? Як выказаць гэтую падтрымку? Ёсць адзін юрыдычны механізм, это ввядзенне надзвычайнага становішча. Вось калі там з Лідай Ярмошынай была кароткая там размова падчас разгляду нашай скаргі ў ЦВК, кажа, ну так это ж вось Канстытуцыі можна толькі так. Можна не толькі так. От паглядзіце на нашых суседзяў з Еўразвяза, Польшы. Прызначаныя прэзідэнцкія выбары не адбыліся, яны зараз пераносяцца на позні тэрмін. Тое ж самае ў Беларусі. Ёсць шмат юрыдычных механізмаў. Першае, гэта прызнаць, што ніхто не сабраў неабходных 100 000 подпісаў. Рапорты пра дзесяткі тысячаў ці 200 000 там у Александра Лукашэнкі першыя 3 дні мы чуем зараз і будзем чуць яшчэ всю эту кампанію.
Але де-факта гэтыя подпісы сабраць немагчыма, нават велізарнымі ініцыятыўнымі групамі, нават пры наяўнасці пікетаў па гарадах, дзе выставляюцца чэргі. Непрызнанне на гэтым этапе азначае аўтаматычны перанос выбараў. Адсутнасць яўкі на другім гэта этапе просто нешта азначае перанос фантастычнае, выбараў. што цэнтр выбаркам раптам прызнае, што Лукашенко ініцыятыўная не група сабраў Лукашэнкі не сабрала подпісы. 100 тысяч подпісаў. Гэта, ну, Лукашенко, які застанецца сам на сам у выбарчым бюлетэне, ці для яго это лепшы сцэнар тут. Ну, тады эта справа таксама ў руках і іншых прэтэндэнтаў, якія самі мусяць заявіць, што не Вы хотели сабралі, бы, а каб не усе несці астатнія ксеракопіі. зняліся? Гэта мог бы быць такім варыянтам, ну, не ўдзелу байкоту ці пераносу? Ну, гэта адзін з варыянтаў, і ён цалкам рэальны. І зноў усё залежыць ад беларускага грамадства. Калі я казаў пра масавае назіранне на выбарчых участках, калі 1% дастаткова, каб актывізаваўся і прыйшоў на дзень падліку галасоў і проста прысутнічаў як назіральнікі, гэта ўсё казалось нечым надзвычайным. Зараз бачым, што ў кожным нават малым горадзе такая колькасць людзей ёсць. Трэба іх проста правільна скіраваць. І в этой сітуацыі у мяне вельмі блізкая пазіцыя з Сергеем Ціхановскім, які таксама агучвае, што вось гэтыя пікеты, удзел ягонай жонкі, гэта частка падрыхтоўчай кампаніі, бо асноўная задача гэта байкот выбараў і іх непрызнанне. Калі все сілы будуць скіраваны менавіта на гэтую канкрэтную задачу, а не проста спробу зарэгістравацца. Да, подпісы зараз ідуць, яны недзе будуць ляжаць. І вось калі ўзнікне ў галаве, што раптам, а можа быць, мяне зарэгіструюць, а вось тут нешта пасля такое перападзе, не Вот просто перападзе. ваша эта позиция, якую вы так, ну, паслядоўна адстойваеце ў нашай праграме, она была в выніку таго, што праймерыс, ну, скажем так, не закончыліся, альбо можна ўжыць слова праваліліся. Вот прызнайцеся, калі б праймерыс ажыццявіліся і вас бы абралі адзіным кандыдатам, вы бы зараз што, мелі б такую пазіцыю, ці вы просто збіралі подпісы, дзейнічалі б як нармальны патэнцыйны прэтэндэнт у кандыдаты прэзідэнта Беларусі? Наша позиция обумовлена не финалом праймерис. Мы могли бы его довести, в принципе, и зрабіць нешта от з трэцяга тура, там, вельмі хуткае, за пару дзён, внутренние супярэчнасці пераадолелі бы и так далее. Но кампания адбываецца на фоне коронавируса. Першы месяц кампании, это перыяд збора подпісаў, няма ніякага спаду, няма ніякага нават бачення, калі гэта все закончится. У нас есть адказнасць перад грамадствам Беларусі в цэлым і перадусім перад нашымі зборшчыкамі подпісаў. Зноў, мне цяжка зараз ацэньваць, наколькі вось гэтыя рапорты пра ўжо сабраныя там дзесяткі тысячаў адпавядаюць рэальнасці. Ну, калі мы размаўлялі з людзьмі і патэнцыйнымі сябрамі нашай каманды, ці пойдзеце вы па кватэрах, все сказали, ведаеце, ну, в этой ситуации наше здоровье и здоровье наших близких, оно важней. То есть это неразумно, як мінімум, так поступаць. Скажите, а іншым патэнцыйным кандыдатам вашы людзі ўжо дапамагаюць, бо мне здаецца, такія звесткі ўжо ёсць, все-таки палітычныя актывісты, яны ну, умеюць гэта рабіць, яны вельмі каштоўны палітычны ресурс, і ёсць уже, не магу сказаць канкрэтна пра ваш рух за свабоду, но ёсць звесткі, што з некаторых палітычных партыяў людзі ўжо працуюць у, скажем, штабах іншых кандыдатаў, тых же самых цяжкавыгавікоў. Ну, можа быць, но хіба што адзінкавыя сітуацыі, калі нехта рэальна ўключыўся, бо мае там нейкія спадзяванні на нешта, там, на нейкае ўзнагароджанне, маральнае там, ці матэрыяльнае. Ну што ж, у нас ужо настаў час для бліца, кароткіх пытанняў і кароткіх адказаў. І першае пытанне, каму б вы далі медаль Героя Беларусі? Складанае пытанне, але, напэўна, зараз, калі вось казаць, то это такой калектыўны вобраз беларускіх медыкаў, якія змагаюцца ва ўмовах абмежаваных ресурсаў, адсутнасці ўвагі з боку дзяржавы і проста небяспекі для ўласнага жыцця. Другое пытанне бліц, магчыма, для вас падасца больш простым. Чый Крым? Крым украінскі, натуральна. Тут міжнароднае права мусіць быць незыблем. Маё пытанне таксама простае, але пытанне агульнае для ўсіх нашых гасцей. Бел-чырвона-белы ці чырвона-зялёны? Ну, натуральна бел-чырвона-белы, тут у меня няма ніякіх сумневаў. Саюзная дзяржава ці Еўрасаюз? Еўразвяз, это паслядоўная пазіцыя мая руха за свабоду. Чым скончацца гэтыя выбары? Вось тут няма дакладнага адказу, цяжка прагназаваць, но скончыцца вялікім грамадскім узрушэннем. Хацелось бы спадзявацца, што это ўзрушэнне будзе са знакам плюс, но, можа быць,
все, что заўгодна. Вы глядзелі чарговую перадачу з серыі «Выбары про і контра». У гэтых перадачах мы задаем пытанні патэнцыйным кандыдатам у прэзідэнты, якія маюць свае ініцыятыўныя групы. Вядучыя Віталь Цыганкоў і Святлана Калінкіна, а госцем сённяшняй размовы быў Юры Губарэвіч. Заставайцеся з Белсатам.